я бачу фотографію. І я подумала, што я б хацела бачыць гэта без пасрэднікаў. Паехала жыць у Петербург, і так сталася, што трапіла менавіта ў асяродак фатографаў. Вакол мяне былі адны фотографы, я жыла ў камунальнай кватэры з фотографамі, якія здымалі на раліфлексы, лейкі, такія кэнаны. І пачалося такое адкрыццё гэтага свету і філасофіі. Сам, канешне, момант таго, што ты трымаеш лейку, і ты ўяўляеш, што вось это той фотоапарат, якім здымалі там проста ўсе такія знакавыя асобы для фатаграфіі, то гэта нешта робіць з тваім вокам і вось гэтым момантам націскання на кнопку. Больш такі яркі і важны момант для мяне быў, калі першы раз паглядзела ў шукальнік роліфлекса. Проста у мяне знесло галаву, і я памятаю, што некалькі гадзінаў, гэта была не моя камера, але я проста хадзіла па кватэры і разглядала вось там праз вакно, вуліцу, сцены, кухня, людзі. Гэта сапраўды была такая нейкая залюстэр'е, вось той свет, там, кіно, ці фатаграфіі, у які шмат хто хацеў бы трапіць. Хочацца нейкім чынам казаць, што я тут, я жыву, за мной застаецца нейкі такі шлейф рэальных момантаў, я быў там, я быў тут, і гэтак далей. І таму трэба нейкія артефакты, факты, што маё жыццё, яно сапраўды нейкім чынам здзяйсняецца. У мяне там была спачатку одна камера, быў зеніт, потым мне падаравалі такі класны кэнон, нават 2 аб'ектыва, я шмат здымала. Але чым болей я здымала і зноў жа паралельна чытала і думала пра фатаграфію, тым меней мне хацелася націскаць на кнопку. Гэта падаецца, што фатаграфія гэта такі слепак рэальнасці ці моманту. Насамрэч фатаграфія, яна фіксуе той факт, што мы ніколі не схопім гэту рэчаіснасць. Яна, вось ты глядзіш і разумееш, што вось гэтая прорва паміж момантам, паміж рэчаіснасцю і фіксаваннем, яна проста непераадольная. Але я разумею, што нават калі ў мяне ёсць тэлефон ці з сабой фотоапарат, я, канешне, магу схавацца за гэты відэашукальнік і націснуць кнопку, але пакуль я буду гэта рабіць, нешта вельмі каштоўнае, яно знікне. Гэты момант, які я зараз бачу, якім я захапляюся, гэта фотаздымак, ён не будзе тое, што схопіць машына. Машына будзе заўсёды не паспяваць за табой. Напрыклад, мне зараз больш нават падабаецца здымаць на вельмі простыя фотоапараты, там мыльніцы ці нават тэлефон, і нават гэта не апрацоўваць ніякімі фільтрамі, і нават гэта нідзе не выкладаць. Вось, ёсць выбар. Ці быць у гэтай фатаграфіі, не тое, што быць удзельнікам, таму што ты ўжо, калі ты бачыш гэту фатаграфію, ты ўжо не ўдзельнічаеш у гэтым моманце. Але вось ты яго бачыш сваімі вачыма, ці ты станеш зараз за гэты відэашукальнік і нешта страціш, то есть паміж момантам і табой нешта ўтвараецца. Але мне падалося, што я хацела гэты момант пражываць.
я вельмі захапляюся стрит-фотографамі, з людзьмі, якія проста нагла ходзяць па вуліцах і не пытаючыся, урываюцца ў інтымную прастору людзей на вуліцы і робяць вось так. І вельмі часта ты ідзеш і думаеш, што так хацелася б гэта зрабіць, але ёсць нейкі такі ўнутраны бар'ер, можа там выхаванне. Да? Таму вось такіх фотаздымкаў яны ёсць, але іх не так шмат, як мне б хацелася. Вось гэтага схапіць чалавека ў момант, калі ён нават пра гэта не думае. Казаць пра нейкую аб'ектыўнасць, напэўна, не. І мы ведаем, як сёння вельмі проста, выкарыстоўваючы фатаграфію, канструяваць, да? Все, што заўгодна. Палітыку, там, настрой, эмоцыю. Таму мне падаецца, што гэта вельмі суб'ектыўна.